Доброе, маўклівае, самотнае, мяккае, прывабнае, душэўнае, шчырае, жаданае, салодкае, чулае, таемна задуменнае. Смелая, суровая, рашучая, упартая, упэўненая, спрытная, гордая, гарачая, колючая, любая, чароўна-аксамітная. Сотні слоў сплятаюцца ў адзінае, не любіць якое немагчыма. Хай ляціць дазору жаўраўлінае, слова непаўторнае, жанчына. Дбайная, руплівая, нястомная, клапатлівая, жывая, шчодрая. Злосная, кипучая, нязломная, гневная, буркливая, холодная. Звонкая, прыветная, забаўная, яркая, гарэзлівая, мілая. Весялуха, прыгажуня, слаўная. Мудрая, каханая, шчаслівая.